Калісьці у нас у Люсіне маладую, калі выдавалі замуж, шылі вянкі з разнакаляровых стужак. Вось гэты вянок меня научыла пашыла і навучыла мяне шыць Жалезная Прасков'я Піліпаўна. Вянок шыўся ў некалькі радоў. Я ўсё гэта ад яе навучылася, ну і цяпер магу ўжо сама, канешне, пашыць. Яна расказвала, што калісьці не было лентаў, рэзалі нейкі крам недзе куплялі на ленты і так шылі гэтыя вянкі. А пасля вайны вось шукалі гэтыя парашуты і рэзалі тоже парашуты на ленты і шылі вянкі. А ўжо кветкі рабілі з разнакаляровай бумагі. А калі ўжо з царквы прыязджала невеста, яна станавілася ўжо жанчынай, счыталася, што яна ўжо жанчына, здымалі вянок і павязвалі намятку. Вянок заўсёды вешаўся ці на падушкі, ці на ікону. І павязвалі намятку. Хацелася ж завязаць, каб прыгожая была, все складачкі роўненька выпраміць. Вось так закладалі за вушкі, каб яна дзяржалася. Больш раней яшчэ шылі чапец, я ведаю, але ўжо жанчын, ад якіх я запісвала, ўжо яны не помняць гэтага і не паказвалі мне, як з чапцом яе завязваць. Паказвалі толькі вось гэты спосаб, якім я завязваю. Вось так некалькі разоў абкручвалі. Вось так і ззаді выпрамлялі. Трэба, каб вісеў гэты хвост і сперадзі, каб было прыгожа. Вось такая прыгожая жанчынка. Люсіначка. Ой, пили, пили, дай по дорозі. Ой, дим, дим, дай по дуброві. Розлягайся, доброва, поправляйся, дорога. Бо девочка крыльцо едет, бо девочка крыльцо едет, там ее поп наджидает, там ее поп наджидает, престоли закрывает. Вось гэты строй належаў жыхарцы нашай вёскі Жалезнай Прасков'і Піліпаўнай. 1939 года нараджэння. Ён складаецца з каптаніка вось такога, вышытага крыжыкам, спаднічкі ў складкі і фартушка, таксама вышытага крыжыкам. Яму яшчэ надаваўся гарсэцік вось такі прыгожы. А калі ўжо дзяўчына выходзіла замуж, ёй павязвалі на галаву намятку. Ну, давно не было сумак. І нашы бабулі, і матулі ткалі палатно і шылі сабе торбачкі. Самі рукамі шылі, сшывалі. І от і пашывалі, і такія паяскі ткалі нашыя мацяры і моя баба. І вот і вышивала моя баба крыжиком вот так. Во. Хто гладдю вышивав, хто обв'язував, хто по-простому, як хто змог. Ну і ходили
по хлебу в магазин, ну, по продукты, ну, есть и себе купить у магазина. Ну, и ходили у лес, коровы гонили, у ягоды, и у журавлины, и брали торбочки. Ну, и сегодня мы берем торбочки, я примерно иду в лес, у ягоды, и надею торбочку, вот так, и иду по ягоды. И у журавлины хожу, и еще сегодня хожу в этой торбочке. И вышиваю вот так. Ну, а давно мы еще малые были, дойдем уже в ягоды, и дети были к школу ходили. И вот эту торбочку уже ж мать наложит еды, цибули сюда, хлеба, ну и сала. Так мы що ж рано ж не їмо, да эту торбу повесишь наперед, да покуль дайдем до ягод, да ми вже ж поїдім, хто не їв. Ой, в торбаці хто що в кого є, та цибулі вже возьмем, шипном собі, та хлебушка і сала. І йдемо і обратно у ягоди. Які діти були ж, в школу ходили. И сегодня ходят же вот такие наши бабы в наших годах. Ну, молодежь уже, конечно, так уже не одеет такие торбы, а мы одеем такие торбы, ходим.